Род Ліпенаў паходзіць з усходу нашай краіны, з Магілёўшчыны. Малой радзімай Лесі Ліпеня з'яўляецца вёска Боркі Бабруйскага района, дзе жыў яго дзед, нарадзіўся бацька і сам Алесь. У дзеда Алеся было 7 дзяцей, 4 хлопчыка і 3 дзяўчынкі. Усе лічылі сябе беларусамі каталіцкага веравызнання. Былі працавітымі, як кажуць, рукастымі, ведалі будаўнічую і цеслярскую справы, зналі кавальскую працу. Браты пабудавалі ўладальніку маёнтка дом, а за гэта памешчык выдзеліў кожную землю і лес для будаўніцтва ўласных хат. Бацька Алеся, Ясь альбо Ян Ліпень, быў 1890 года нараджэння, таму быў прызваны ў 1914 годзе, калі пачалася Першая сусветная альбо Вялікая вайна. Бацькай пашанцавала, ён застаўся жывым і нават прывёз дамоў швейную машынку Зінгера, гармонік і фотаздымак вайсковых музыкаў, у аддзеле якіх ён служыў. Пазней гэты здымак адыграе трагічную ролю ў яго лёсе. Першая сусветная вайна скончылася для расійскай імперыі рэвалюцыямі і распадам. Спачатку у лютым 1917 года адбылася рэвалюцыя, якая пазбавіла улады цара, а ў кастрычніку таго ж 17 года у выніку пераварота да ўлады прыйшлі бальшавікі. Імперія развалілася. На яе месцы ўзніклі новыя краіны: Савецкая Расія, БССР, якія разам з іншымі краінамі, узнікшымі ў выніку распаду імперыі, стварылі ў 1922 годзе СССР. Пачаліся моцныя сацыяльна-эканамічныя змены, якія закранулі і жыццё сям'і Ліпеняў. Малы Алесь успамінаў, як у 30-е гады ў іх вёсцы пачалася калектывізацыя. Як разнастайныя камітэты беднаты разам з так званымі пяцідзясятнікамі, так звалі людзей, якія па загадзе в партыі бальшавікоў былі накіраваны праводзіць сацыялістычную перабудову вясковага жыцця. Гэтыя перабудоўшчыкі гвалтам забіралі маёмасць і гаспадарку. Тых, хто аказваў супраціў, білі, арыштоўвалі. Многія сем'і былі высланы ў Сібір. Сям'ю Ліпеняў гэта навала ў той час не закранула. Зусім інакш усё было ў 1937 годзе. У одну ноч, як успамінаў Ліпень, з вёскі забралі адразу 12 мужчын, простых селян. Бацькава брата Браніслава разам з яго суседам арыштавалі падчас працы ў полі. За самім бацькай Алеся прыйшлі ноччу з обшукам. З крамольнага знайшлі падручнік на польскай мове, па якому вучылася племянніца ў адной з менскіх школ. Зусім дастаткова, каб лічыць чалавека шпіёнам. Знайшлі таксама і фотаздымак царскага ваеннага аркестра часоў Першай сусветнай. Яшчэ адна падстава лічыць чалавека ворагам. Усіх арыштаваных запалохвалі, білі і пыталі, дабіваючыся прызнання ў антысавецкай дзейнасці. Некаторым, супраць якіх не маглі знайсці ніякіх доказаў, пашанцавала вярнуцца дамой, каб хутка памерці ад турэмных пабояў. Бацька Алеся, Яну Ліпені і яго братам так не пашанцавала. Ён разам з братам Браніславам так і загінулі у турме наркамата ўнутраных спраў. Сем'і арыштаваных зазвычай вывозілі з родных вёсак. З 40 двароў вывезлі 14. І ў гэты раз Ліпеням пашанцавала. Іх пакінулі ў спакоі. Але на плечы 12-гадовага хлапчука легла ўся цяжасць утрымання сям'і і гаспадаркі. Ён застаўся адзіным мужчынай у сям'і, араў і баранаваў, даглядаў гаспадарку. А яшчэ трэба было і вучыцца. У школе ён першы раз і сутыкнуўся з маляваннем і нават атрымаў узнагароду за сваю працу. Алесь успамінае: «Маляваць я пачаў у школьным узросце і памятаю, што за малюнак Леніна на Чырвонай плошчы я атрымаў прыз, шапку. Настаўнік, відаць, менавіта мне падарыў гэту шапку, так як моя была старая. Красак, зразумела, у мяне не было, але былі каляровыя лоўкі. У 1938 годзе, калі дзяцей у школе прымалі ў піянеры,
Завуч на прозвішча Суліма падышоў да Алеся і іншых дзяцей, бацькі якіх былі арыштаваны, і загадаў здымаць піянерскія гальштукі, бо ў піянерах не месца для дзяцей ворагаў народа. Пасля такой яго прамовы некаторыя іншыя вучні пачалі кідаць у дзяцей ворагаў камянямі і палкамі. Прыйшлося змяніць школу, перайсці на вучобу ў школу в суседняй вёскі Глуша. У 1941 годзе прыйшла новая навала. Нямецкія войскі з'явіліся ў вёсцы праз тыдзень пасля пачатку вайны. Раздалі калгасную маёмасць і ўстанавілі нормы падатка для патрэб Вялікай Германіі. Бралі жыта, малако, яйца, свіней. Падчас вайны ў вёсцы размяшчалася нейкая гаспадарчая частка і нямецкая камендатура. Пасля таго, як у 1944 годзе прыйшла Чырвоная армія, Алесь папаў у войска і быў там цэлых 6 гадоў да 1950 года. Вось тут у войску і пачалася яго сапраўдная прыгода з мастацтвам. У войску Ліпень у вольны час перамалёўваў сваім сябрам дзяўчат з тых фотаздымкаў, якія яны бераглі. Атрымоўваліся мастацкія каляровыя партрэты. Яго здольнасць да малявання заўважыла камандаванне. Цяпер ён пісаў лозунгі на выбары, па замове начальства маляваў карціны. Генерал-даватар на баявым кані. Кутузаў назірае за непрыяцелем, Чырвоная плошча і шмат падобных. Але сказаў, што мастаком ён пачаў быць у войску. Таму з войска Ліпень вярнуўся 4 снежня 1950 года. Спрабаваў пачаць мірнае жыццё на малой радзіме, але паступіць у рамесную вучэльню ці ў мастацкую ён не змог. Зноў жа як сын ворага народу. Даведаўшыся, што ў гародні працуе сваяк, напісаў яму ліст і прыехаў у гародню, бо адчуваў, што спакой на малой радзіме не будзе. Уладкаваўся на працу на электрастанцыю, машыністам турбіны. Працаваў майстрам, потым старэйшым майстрам. Завочна вучыўся ў школе працоўнай моладзі, потым у маладзечанскім тэхнікуме. На працы за афармленне стэндаў пасля работы выдзелілі пакоі, але з умовай, каб жа жаніўся. Жонку Алесь узяў са сваёй вёскі. Алесь і Альгерда выпадкова сустрэліся на Гарадзеншчыне. Яна толькі скончыла кааператыўную тэхніку. Пасябравалі, потым хутка і распісаліся, а ў 1953 годзе нарадзілася старэйшая дачка Наталья. Цяга да творчасці не знікала. Алесь успамінае. Адразу купіў краскі, якіх у той час хапала, і пайшоў па берагах Нёмана на эцюды. Да таго часу я не сустракаў прафесійных мастакоў, да якіх можна было бы звярнуцца і сам на сам паказаць свае працы і пачуць якія-небудзь рады. І тут мне пашанцавала. На березе Нёмана я сустрэў мастака, які пісаў эцюды. Пазнаёміліся, гэта быў мастак Савіцкі. Ён сказаў, што ў маіх работах ёсць многа добрага, даў свой адрас і прапанаваў разам хадзіць на эцюды. Даведаўшыся, што ў горадзе ёсць дом народнай творчасці і што там будзе праводзіцца выстава непрафесійных мастакоў, Ліпень аднёс туды свае працы, нацюрморт Півоны і некалькі эцюдаў з натуры. Працы прынялі на выставу, адзначыўшы высокі ўзровень выканання як для непрафесіянала. З гэтага часу ён прымаў удзел у выставах кожны год. Акрамя таго, адпраўляў свае працы на рэспубліканскія і сезонныя выставы. Меў адзначэнне сваіх прац прэміі дыпломамі. Сваё адчуванне хараства прыроды, непаўторнасці роднага краю перадаў ён з дапамогай сакавітых фарбаў у карцінах, колькасць якіх сам пазначыў 10 каля 1000. Пейзажы Алеся Ліпеня ёсць у музеях і прыватных калекцыях людзей з былога СССР, Злучаных Штатаў Амерыкі, Ізраіль, Германії. Пачынаючы з 1950 года ён удзельнічае ў міжнародных выставах твораў самадзейнага выяўленчага мастацтва, у тым ліку ў Маскве і Брусэлі.
Атрымоўваючы задавальненне ад вынікаў працы ў галіне жывапісу, Ліпень шукаў і іншых форм мастацкага самавыяўлення. Той самы Савіцкі прапанаваў яму заняцца скульптурай. І ўжо ў 1956 годзе Алесь удзельнічае ў выставе як скульптар. Першай працы была выява Леніны «Дзеці». У 1959 годзе Алесь стварае сваю вядомую работу «Гусляр», натхнённую паэмай Янкі Купалы «Курган», якая пападае спачатку на рэспубліканскую, а потым і на всесаюзную выставу. Потым «Гусляр» апынуўся ў беларускім павільёне выставы «Дасягнення народнай гаспадаркі» ў Маскве. Скульптар атрымаў за гэту працу узнагароду бронзавую медаль. Прыблізна ў гэты час Ліпін сустракаецца на выставе з вядомым беларускім скульптарам Андрэем Бембелем, які раіць яму працягваць вучобу ў мінскім мастацкім інстытуце па класу скульптуры. Бембель у той час выкладаў там. Але сямейнае становішча не дазволіла атрымаць Алесю прафесійную мастацкую адукацыю. Трэба было клапаціцца пра сям'ю, тым больш, што нарадзілася другая дачка Лена. Трэба было выбіраць паміж мастацтвам і рэальным жыццём. Але, нягледзячы на цяжкасці, працягвае тварыць. Алесь задумвае і часткова стварае цэлую партрэтную галерэю славутых людзей гарадзеншчыны і Беларусі. Кіраўнікоў паўстання 1863-64 гадоў, літаратараў Чачота, Багушевіча, Богдановича, Гусоўскага, Скарыны, Карскага, генерала Антонова, партызанкі Соламавай, народнага артыста Шырмы і дзесяткі іншых. Ён з'яўляецца стваральнікам шматлікіх паркавых скульптур у Гародні, Новагрудку, Астраўцы, Беніконях. Ён не меў сваёй майстэрні аж да пенсіі. Пісаў карціны ў сваёй двухпакаёвай кватэры, дзе гадаваліся дзве яго дачкі. А калі атрымаў майстэрню, то яе наведавалі многія вядомыя асобы, як з блізкага, так і далёкага замежжа. Лёс Александра Ліпеня выпадкова ці свядома зводзіў з вядомымі ў Беларусі асобамі. З Васілём Быкавым Александр Ліпень пазнаёміўся каля сваёй паветкі, дзе захоўваў бярвенне для сваіх скульптурных твораў. Васіль Быкаў жыў тады праз агароды на вуліцы Чапаева. Калі ў 1965 годзе Владзімір Караткевіч прыехаў у Гародні, каб напісаць свой раман «Христос прызямліўся ў Гародні», то Александр Ліпень вазіў яго па наваколлі на сваім знакамітым «Москвічы». Ліпень быў знаёмы з многімі беларускімі пісьменнікамі. Разам з Марыяй Александрам Пяткевічамі, Геннадзем Кахановскім, Леоном Луцкевічам, Нінай Ляшковіч быў у гасцях у славутай Зузкі Верас у Вільні. Алесь Ліпень атрымаў прызнанне і з боку ўлад. У 1960 годзе атрымаў бронзавую медаль ВДНГ СССР. У 1970 годзе медаль за добрасумленную працу. У 1976 годзе ён быў узнагароджаны ордэнам працоўнай славы 3-й ступені. У 1981 годзе атрымаў медаль ветэран працы. Таксама ўзнагароджваўся ганаровай граматай Міністэрства культуры БССР і многімі іншымі граматамі і дыпломамі. З 1957 года 7 разоў выбіраўся ў дэпутаты гарадскога савета дэпутатаў. Па рашэнню Гродзенскага гарадскога савета дэпутатаў ад 8 ліпеня 2014 года за нумаром 16 самабытны мастак, скульптар, рэзчык па дрэву Ліпень Александр Івановича за ўклад у развіццё беларускай народнай творчасці унесены ў кнігу гонару горада Гродна. Памёр Алесь Ліпень 30 траўня 2006 года.